Вас вітае інфармацыйная служба телеканала МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы. У студыі Алеся Ушакова і галоўнае сёння. Сёння запрацаваў бязвізавы рэжым для заўзятараў другіх еўрапейскіх гульняў. Першыя аматары спорту ўжо перасеклі беларускую мяжу. 13-гадовы цырульнік-прафесіянал жыве ў нашым горадзе. Свой статус хлопчык пацвердзіў высокімі ўзнагародамі. Віртуозы руля. У маладзежні адбыўся трэці этап розыгрышу кубка па джымхане. Мэта спаборніцтваў прайсці трасу за мінімальны час з максімальнай скорасцю. Сёння запрацаваў бязвізавы рэжым для заўзятараў другіх еўрапейскіх гульняў. Першыя аматары спорту ўжо перасеклі беларускую мяжу. Праз аўтадарожны пункт пропуску Брэст паводле апошніх звестак памежнікі аформілі больш за 70 турыстаў па квітках на спартыўныя мерапрыемствы гульняў. Амаль палову з іх склалі грамадзяне Францыі. Найбольш папулярнымі сярод гасцей другіх еўрапейскіх гульняў з'яўляюцца аўтамабільныя і чыгуначныя напрамкі. Удзельнікаў і гасцей гульняў у пунктах пропуска афармляюць у прыярытэтным парадку па асобных каналах, пазначаных лагатыпам спаборніцтваў. Другія еўрапейскія гульні пройдуць у Мінску з 21 па 30 чэрвеня. Адна з фан-зон будзе працаваць і ў маладзечні. 13-гадовы цырульнік-прафесіянал жыве ў нашым горадзе. Свой статус хлопчык пацвердзіў высокімі ўзнагародамі. Навучэнец сярэдняй школы нумар 2 Артём Аўрэйцевіч стаў пераможцам міжнароднага фестываля творчых прафесій. Аб тым, чаму школьнік узяўся за нажніцы і як дасягнуў поспеху ў наступным матэрыяле. Андеркат, фейт, класічныя стрыжкі і нават стрыжка барады. Семікласнік з маладзечна валодае гэтымі хітрымі навыкамі. У 13 год мінулым летам хлопчык наведаў барбершоп. Майстар зрабіў яму стрыжку, а Артёма ўразіў вынік. І таму зацікавіла мастацтва стварэння прыгажосці. Калі маці убачыла запал у вачах хлопца, то вырашыла не даць яму згаснуць. Он очень активный, вообще сам по себе такой ребенок, и очень хотелось, скажем, занять его чем-то таким, чтобы он не уличными вот этими какими-то играми, всем, чтобы ребенок чем-то занимался тем, как бы музыка заканчивалась в этом году, поэтому надо было что-то ему такое, занять его чем-то. Все-таки когда такой переходный возраст, молодой и очень много энергии, куда-то ее надо было девать. Я предложила, он с удовольствием согласился. И это было здорово, что он с удовольствием захотел этим заниматься. Никого не заставишь, это просто его желание. И нам разрешили возле кресла мастера поучиться в барбершопе, стрижкам. Начинали мы с маленького нашего самого, младшего сына. Его стригли, учились. Потихонечку начинало получаться все. Первая стрижка, это я стриг своего брата родного. Ему на тот момент было 5 лет. Как я его стриг? Мне показывали момент, я стриг. Получается, показали одну половину головы, я постриг другую. И получается, вот так вот постригли. Стригли мы его примерно 3-4 часа. Первая стрижка. Дали мне, объяснили, как держать машинку, как держать ножницы. Все, первая стрижка. У той час, калі равеснікі Артёма яшчэ занятыя гульнямі, хлопец ужо вызначыўся з будучай прафесіяй. У сваім выбары ён перакананы на 100%, назіраючы за працай майстра, сумненні пакідаюць самі. Упэўненыя рухі, цвёрдая рука цырульніка, веды не толькі практыкі, але і тэорыі. Вот я сделал растушевку с нуля, получается, на висках и на затылке. Потом еще сделал, получается, вывел форму квадрата. Также простриг вверх под стрижку андеркат. Осталось мне сделать немного окантовку и уложить волосы, посушить. За год юны маладзечанец дасягнуў узроўня, якому пазайздросцяць нават вопытныя майстры. У яго капілцы ўжо не адна перамога. Старт быў пакладзены ў маладзечні на конкурсе «Свет прыгажосці». Номинация включала у себя не только майстэрства цырульніка. Это был стрит-стайл. Получается, я подстриг здесь, покрасил все сам здесь. И получается то, что выступил я просто укладку сделал. У нас была модель в коротком для него пиджаке, белой майке, кроссовки, там джинсы. Получается, у него была покраска сине-красный. Сделали стрижку ему, растушевку на висках и на затылке, как я сегодня показывала. И сумку дали ему, такую большую.
Гэта быў першы вопыт працы з фарбай, але тым не менш ён аказаўся ўдалым. Першае месца, такі вынік конкурса. Хлопца заўважыла Беларуская асацыяцыя парикмахераў і запрасіла прыняць удзел у міжнародным фестывалі творчых прафесій «Мінскі вернисаж». Все было так спонтанно, за 20 минут была стрижка, укладка очень сложная, как бы сразу так не все жюри так не придавали на его значение. Знаете, молодой такой мастер, который, скажем так, очень так, все взрослые, а он тут такой маленький, как бы, не придавали значения. Но когда уже увидели, что как бы он уже четко подстриг, вывел форму, что уже начал на расческу делать укладку, они прям собрались, стали фотографировать, и мы поняли, что что-то мы получим. У Мінску Артём показаў сваё майстэрства ў 3 намінацыях, і ўсе яны аказаліся прызавымі. Зараз юнак наведвае урокі ў сталічнага майстра. Наперадзе яшчэ один конкурс у Беларусі, затым у Санкт-Петербургу. А пакуль практыка, аднакласнікі і сябры з задавальненнем ідуць наводзіць прыгажосць да Артёма. Когда я смотрю на него и понимаю, что это просто его дело, да, это совершенно верно. Але на дасягнутым Артём спыняцца не збіраецца. Навучанне розным мадэлям жаночых стрыжак хлопец праходзіць ужо сёння. Быць майстрам з вялікай літары, які валодае талентам і поўным спектрам паслуг сваёй галіны. Такая мара ў Артёма. І яна ўжо пачынае здзяйсняцца. Алеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ. Паддалі жару. У выхадныя ў вёсцы Бярозаўцы Хожаўскага сельскага савета гарэла лазня. Паведаміла пра здарэнне ў службу МНС гаспадыня пабудовы. У выніку пажара дах і перакрыцце знішчаны, сцены закураны. Прычына загарання пакуль не ўстаноўлена. Хутчэй за ўсё мела месца эксплуатацыі неадпавядаючага патрабаванням пажарнай бяспекі катла на цвёрдым паліве. Парушэнне правіл выкарыстання печнога ацяплення і цеплагенерыруючых канструкцый актуальныя і для летняга перыяду. З той розніцай, што гараць лазні. Выратавальнікі нагадваюць, што цяпер самы час рыхтавацца да новага ацяпляльнага сезону. У прыватнасці праверыць печы і ліквідаваць усе недаробкі, а ў выпадку нестандартнай сітуацыі тэлефанаваць 101. Запрашаюць валанцёраў. Рэспубліканскі пошукава-выратавальны атрад «Анёл» 13 чэрвеня правядзе ў Мінску сустрэчу з тымі, хто хоча стаць валанцёрамі пошука. На Міншчыне не хапае валанцёраў менавіта ў Маладзежынскім раёне. Хоць з гэтага рэгіёну прыходзіць шмат заявак на пошук людзей. Азнаямляльная сустрэча адбудзецца 13 чэрвеня ў 19 гадзін па вуліцы Платонова, 22А у кабінеце 210. Каардынатар «Анёл» раскажа аб методыках пошукаў, спецыфіцы працы валанцёра і адкажа на пытанне. Тыя, хто цвёрда вырашыў рабіць добрую справу, атрымаюць першапачатковыя навыкі карыстання компасам, картай, радыёстанцыяй і бензапілой. Навучацца аказваць першую медыцынскую дапамогу. У добрым родзе ўсё ў згодзе. 7-й абласны фестываль сямейнай творчасці адбыўся ў Маладзежні падчас нацыянальнага фестывалю песні і паэзіі. Чым здзіўлялі госці і публіку ў рэпартажы нашага карэспандэнта. Як вышываць крыжыкам накідку на падушку, сплесці кошык ці аздобіць карункамі рушнік. Гэтыя веды і ўмельства перадаваліся ў кожнай сям'і ад маці да дачкі, ад бацькі да сына. Сёння не так шмат сустрэнеш сямейных дынастый, дзе моладзь з задавальненнем працягвала б справы старэйшых дамачадцаў. Але яны ёсць. Под адкрытым небам сабраў фестываль песні і паэзіі пакаленні майстроў. З Капыльскага раёна прыехала сям'я Тацяны Волкавай. Тканыя на драўляным станку посцілкі, сурвэткі і абрусы – гэта ўжо рарытэты. Такое ўмелі рабіць усе жанчыны пасля вайны, а потым знікла жыцця неабходнасць ствараць дабрабыт уручную ў хаце, а разам з ёй і майстэрства ткачых, і дзіўнай прыгажосці тканыя вырабы. Адрадзіць бабуліны традыцыі і спрабуюць у раённым цэнтры ткацтва на Копыльшчыне. С 2005 года я займаюся ткацтвом. Ну, а пасля ўжо подрос сынок, і ўжо яму перадаю сваё майстэрства. І он у мяне гэтым займаецца. Шмат чаго умеем, усё перадаю, усім хочацца падзяліцца. Это не толькі ткацтва, ну, это асноўны занятак. Але гэта яшчэ і лепка салёнага цеста, і сломапляценне, і вышыўка. Бабуля наша кандытар, яна пячэ цудоўную здобу. Майстры часу не гублялі, а на радасць публіцы паказвалі і расказвалі пра свае заняткі, давалі парады тым, хто на аматарскім узроўні займаецца аналагічным ці так захапіўся аповедам, што вырашыў паспрабаваць стварыць цуд уласнымі рукамі. Атрымлівалася, зразумела, не ва ўсіх, але затое набыць што-небудзь з драўляных, тканых ці гліняных рэчаў маглі многія.
у якасці сувеніра ці падарунка. Паясочки ткаць традыцыйная такая творчасць, ручная праца, яна патрабуе цярпення, дасціпнасці такой. Трэба гэтым захапіцца, гэта трэба палюбіць для таго, каб не толькі што навучыцца і закінуць, а для таго, каб мець прадаўжэнне ў дзецях, у вучнях, гэта трэба сапраўды палюбіць эту справу. Вось я яе палюбіла амаль 10 гадоў таму. І увесь гэты час з задавальненнем гэта раблю, але вельмі не хапае часу. Не засталіся незаўважанымі і выступленні самадзейных сямейных калектываў. Канцэрт на цэнтральнай плошчы падараваў усім гледачам не толькі добры настрой, але і ўспаміны маленства, калі ў хатах гучалі народныя брадавыя песні, і гордасць за тых, хто беражэ спадчыну, якая засталася нам ад прадзедаў. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. Пад небам бацькаўшчыны роднай музычна-паэтычная гасцёўня расчыніла свае дзверы для жадаючых пачуць роднае слова. Беларускія паэты і кампазітары са сваімі творамі выступілі перад маладзечанцамі на сцэне Палаца культуры. Мілагучную матчыну мову пачула і здымачная група МКТБ. Спачатку, як вядома, было слова. Сёння аматары літаратурнага і музычнага мастацтва скарысталіся магчымасцю пачуць словы таленавіта складзеныя ў прафесійныя творы. У зале вядомыя паэты, кампазітары і дзеячы культуры Беларусі. Ёсць шмат жадаючых паехаць сюды ў маладзечна, выступіць на святочнай сцэне. І кожны год тут з'яўляюцца і ўжо добра знаёмыя твары нашых паэтаў, і ў той жа час з'яўляюцца новыя аўтары. Вось і сёлета мы прыехалі са сваёй святочнай праграмай, і мы пабачылі, што мастацкае слова Святланы Быкавай, Уладзіміра Цануніна, Ірыны Карнаухавай і многіх нашых іншых паэтаў, калег, гэта вельмі важка. Мы бачылі тых гледачоў, якія іх твары, іх светлыя вочы, і чулі іх апладысменты. У вершах і песнях уся геаграфія прыгожай краіны. Беларусь, бацькаўшчына, малая радзіма, родны куточак, дзе гучыць матчына мова. Госці, што выступілі спавядаючы беларускае слова ў вершах і песнях, робяць важкі ўнёсак у развіццё нашай нацыянальнасці, упэўнены культурныя дзеячы краіны. На сцэне, калі на вуліцах, калі увогуле гучыць беларускае слово, гучыць беларуская песня, і гэта вельмі неабходна нам, таму што мы жывём у Беларусі, і беларуская мова, беларуская песня, беларускае мастацтва ўвогуле гэта духоўная частка народа, гэта наш здабытак, і здабытак гэты губляць нельга. Яго трэба захоўваць, не толькі захоўваць, а памнажаць. Далучыцца да чароўнага свету паэзіі, сустрэцца і пазнаёміцца з сучаснымі беларускімі творцамі, пачуць у іх выкананні лепшыя творы. Такой магчымасцю скарысталіся удзельнікі гасцёўні. Дарэчы, на імпрэзе адбылася прэм'ера песні «Жаўруковая мова» кампазітара Олега Елисеенкова і паэта Уладзіміра Мазго. Олег запросил меня до себя, показал мне мелодию цудовную. Верша спочатку не было еще. Секрет вам открываю, была мелодия. Я послухал эту мелодию, и, можно сказать, закахался в эту мелодию. Мое сердце начало биться сугучно ритму, видать, этой будущей песни. И вот я сказал, что Олег, я поспробую. Я поспробовал написать верш на готовый, кажется, рыбу, это самое. И вот про несколько дней я принес Олегу, показал. І ён потым, значит, апрацаваў песню, зрабіў аранжыроўку і нарадзілася песня. Так што песня тут, на жаль, спачатку, конечно, не спачатку слова было, спачатку была музыка. Песні рознымі шляхамі нараджаюцца. У гэтым выпадку спачатку была музыка, а потым нарадзіўся верш. Мерапрыемству надалі ўвагу і ганаровыя госці, у ліку якіх дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Людміла Кананович. Паэтычнае слово, жывое слово, яно кранае душу і адхіляе ад шэрых будняў. На гэтай сцэне кожны год можна пабачыць творцаў, для якіх маладзечаншчына радзіма. Кастусь Цыбульскі, аўтар больш за 100 песен, што выконваюць такія калектывы, як сябры, песняры, бяседа. Паэт не забывае родны кут і часта прыязджае сюды. Тут матуліна мова жывая, ганаруся табой, беларускі мой край, маладзечанскі край, у садах і гаях салаўіных, хай стаіць над табою музычны настрой, гімн працоўнай і мірнай краіны. Тут наша радзіма, тут магілы продкаў, тут магілы бацькі і маці, тут радня, з якой утульна, з якой цёпла, з якой можна пагутарыць, пагаманіць. Вершы і песні, напісаныя паэтамі, становяцца здабыткам людзей і іх спадчынай, перадаюцца наступным пакаленням. Менавіта таму так важна, каб пад небам бацькаўшчыны гучала родная мова. Алесь Ушаков, Алексей Андреевский, МКТБ.
Мяч над сеткой на пляжном стадионе «Молодежь» жаночыя мужчынскія каманды вышэйшых навучальных устаноў Беларусі прынялі ўдзел ва універсіядзе. Змешаныя пары на гэтым турніры не прадугледжваліся. Многія з удзельнікаў універсіяды члены юнацкіх зборных па пляжным валейболе. Выступаюць за клубныя каманды. Усе ачкі, атрыманыя на турніры, ідуць у асабістыя залікі спартсменаў. Каб атрымаць званне чэмпіёна, камандзе патрэбна было выйграць мінімум 6 сустрэч, а пры адным паражэнні каля 10. Годную гульню паказалі ва універсіядзе выхаванкі маладзечынскага трэнера Валерыя Шумілава. А аматары пляжнага валейбола на працягу сезона яшчэ змогуць не раз пабываць на розных турнірах у «Молодежне». У нас планируется среди взрослых Кубок Республики Беларусь и финал чемпионата Республики Беларусь. А среди детских соревнований у нас молодечно еще планируется детско-юношеская спортивная школы первенства республики. Центральный регион прымае 14-ту рэспубліканскую спартакіяду школьнікаў з 10 па 19 чэрвеня. Рэспубліканская спартакіяда школьнікаў праходзіць на базе 4 абласцей – Мінскай, Гомельскай, Гродзенскай і Магілёўскай. Аднак большыя спаборніцтвы намечаны на лепшых спартыўных базах Міншчыны, у Маладзечні і яшчэ ў 5 гарадах. Усяго юныя спартсмены з усіх рэгіёнаў рэспублікі будуць спаборнічаць у 21 відзе спорту. За Мінскую вобласць выступяць каля 400 юных спартсменаў, пераможцаў і прызёраў абласных, рэспубліканскіх і міжнародных спаборніцтваў. Усяго спартакіядзе плануюць паўдзельнічаць парадка 3000 школьнікаў. Узнагароды разыграюць як у асабістым, так і ў камандным першынстве. Віртуозы руля у «Молодежне» адбыўся 3-й этап розыгрышу кубка па джымхане. На гэты турнір спартсменаў як прафесіяналаў, так і аўтааматараў збіраецца шмат маладзечанцаў. Мэта спаборніцтваў прайсці трасу за мінімальны час з максімальнай скорасцю, а на пачатку на трасу з трэніровачнымі заездамі выйшлі супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі Мінскай вобласці. Атрымаўшы ацэнку і парады суддзяў, яны саступілі пляцоўку аўтааматараў. Апошнія перад стартам праходзілі кваліфікацыю, але ў першым туры паехалі ўжо па відазмененай трасе. Праходзячы джымхану, вадзіцелі на радасць балельшчыкам паказвалі складаныя элементы і віражы на машынах. Першая траса, дарэчы, ускладнялася сёлета паліцэйскім разваротам. У кожнага з удзельнікаў свая задача. Адны хацелі паспрабаваць свае сілы пасля адпускоў і прапушчаных папярэдніх этапаў, іншыя змагаліся за месца на п'едэстале. В голове держала то, что надо приехать, проехать. Главное, аккуратно, никуда не врезаться, потому что на этой машине я не ездила, наверное, с того года, не тренировалась. А в таких соревнованиях тренировки, в принципе, очень важны. Трэці этап па дысцыпліне джымхану ў Маладзечні не канчатковы. Фінал адбудзецца пазней, але прымаць яго будзе іншы горад. Гэта ўсё, аб чым мы паспелі расказаць вам. Сіноптыкі папярэджваюць аб высокай тэмпературы паветра і аб'яўляюць другі ўзровень небяспекі. У вадаёмах тэмпература вады складзе плюс 25 градусаў. Медыкі заклікаюць без патрэбы не знаходзіцца на вуліцы, пазбягаць прамых прамянёў сонца, больш піць вады. На вадаёмах варта быць асцярожнымі. МНС нагадвае пра асцярожнасць і з агнём дома, і на прыродзе. Кінуты непатушаны акурак можа стаць прычынай трагедыі. Да і не рэкамендуе людзям з аслабленым здароўем у дзённыя гадзіны выязджаць на асабістым транспарце. Далей прагноз надвор'я ў Маладзечне. Усяго добрага і да сустрэчы!